Жыў некалі хлопчык. Бацька яго быў на вайне. Цяжка жылося без бацькі. І есці не было чаго, і пакрыўдзіць мог хто заўгодна. Хей! Мой тата вернется. Ха! Ён уже не вернется! Эй! Вось дачакаемся з вайны бацьку, і ўсё ў нас будзе добра. Ага. А, вось. Пошли. Ничего у тебя не отрывается, боязливец. И сам пропадешь. Вуш, ты не бачу моего батьку? Ни под землей, ни под водой твоего батьки нема. Спытаю солнце, и оно светлее еще на земли. Напевно, бачила батьку. Сонька, ты не бачила, где моего батьку? Не, не бачила. Хіба, можа, далёка-далёка ёсць адно поле. Над ім заўсёды хмары, і мае промні не могуць праз іх прабіцца. Не ведаю, што там. Вецер лятае ўсюды, прабіраецца нават у маленькую шчыліну. Спытай у яго. Да, бачу войну на далеким поле. Яны рыхтуются до битвы. И батька твой там. Шмат гора принесе тая битва. До многих детей больше не вернутся их батьки. А пройти на тое поле можно праз великий лес. Только... Ой!
дослухав. Воїни не пам'ятають своє життя до війни. Забилися про родну. Даремно прийшов. Батька тебе не познає. Это у тебя? Гусла. Это гусли. Незвичайною силою отримали гуслі. З того часу чаровний інструмент побач з людьми. Гучать мелодії, кранають серце, дорить надію.